Ну і нарэшце прыйшоў ксёндз Алексей Асон. Да гэтага ксяндза мы гаварылі, што ну ўжо такога, як ксёндз Ежы, што ён тут зрабіў, ужо такога больш не, такога ўжо не будзе. Ну, вельмі ўдзячны пану Богу за тое, што я там быў у Шачах, таму што тыя 2,5 гады яны з аднаго боку прайшлі вельмі хутка, а з другого боку былі вельмі насычанымі. Таму што у першую чаргу, таму што супольнасць у Шачах невялікая, але вельмі такая сардэчная, у тым сэнсе, што вельмі лёгка мне атрымалася знайсці з імі кантакт з тымі людзьмі. Але ён такім хазяйскім глазам гаспадарскім паглядзеў на наш касцёл і сказаў: вот першае, што ў нашым касцёле трэба зрабіць, гэта падлогу. І мне кінулася ў вочы, што касцёл вялікі, прыгожы, белы, пачуў, што акустыка вельмі такая добрая, але ну, адчуў, што чагосьці не хапае. Але не падумаў адразу, што гэта, напрыклад, плітка. Да? Не. Толькі праз некаторы час я так сабе падумаў, што, можа б, калі была плітка на падлозе, было б лепш. Да? Ну і праўда, колькі мы не ўбіралі гэты наш касцёл, да прыйдзеш убіраць, з гэтай падлогі мыць немагчыма, падметаць, значыць, ну, скрабецца гэты цэмент, ці гэты пясок, як тут сказаць, гэты пыл. І ўсё так, хаця для нас ўсё равно дорага было. Ну, як ён сказаў, што пліткай пол пакрыць, ну, мы думаем, ага. Скажем так, паставіў сабе мэту, што трэба плітка на падлозе, каб была, каб было прыгожа, каб было утульна, каб гэта быў сапраўдны дом Божы, в сэнсе, ну, каб было дастойна, так, годна, годна правільнае слово. І так это і майму мужу гавораць, ну, будзе у нас плітка ляжаць. Муж прыйшоў дамой, гавораць: ай, малады, такі ж ужо, гавораць, энергічны. Ужо і плітку паклаў, ужо і ўсё. Ну і такая ж ніхто ў нас тут гэтую плітку і... Ну і з Божай дапамогай там дзесьці знайшоў спонсараў. Мальтыйскі ордэн дапамог, эту плітку нам выдзелілі яны. Мальтыйская служба дапамогі, вот, которая у Германії знаходзіцца. Карацей гаворачы, яго добрыя знаёмыя вот змаглі нас, так сказаць, соединить з гэтым фондам нямецкім, который гэту плітку мог паставіць нашаму касцёлу. З Германіі бесплатна до глыбокага. Ад глыбокага трэба было самім і ўсё, і грузіць, і везці, і ўсё. Калі гэту плітку прывезлі ў глыбокае спачатку, і трэба было загрузіць, прывезці в Ушачы, разгрузіць. І гэта ўсё парафіяне ўсё зрабілі самі. Яшчэ былы глыбоцкі пробашч ксёндз Мячыслаў здзіўляўся, што з глыбокага прыйшло 3 чалавекі, з Ушач прыехала там 8 ці колькі-то. Ну, карацей гаворачы, дзякуючы нашаму Лаўрэну, апекуну бедных. Заўважце, у нашым касцёле ляжыць плітка. Галоўны, скажем так, ключ для таго, што это атрымалася, тое, што падышоў да гэтага, ну, навіта, ну, то, што прасіў пана Бога, каб ён гэтым дапамог. Вось такія ў нас ксяндзы. Я не гавару пра тое, што ксёндз Алексей Асон вырашыў нашых хлопцаў. Сёння вы прыйшлі, вон здымалі, а мы сядзелі, у нас гонар быў. У нас в нашай маленькай парафіі 4 міністранты. Калі я прыйшоў ва Ушачы, там быў толькі адзін міністрант, вельмі, ну, добры, але ён ужо заканчваў школу, да? Ён быў ў 11 класе, поэтому як бы трэба было знайсці яму тых, хто б яго замяніў, калі той пойдзе вучыцца, да? І думаеце, іх лёгка было, ну, як то сказаць, натрэніраваць, лёгка іх было падрыхтаваць. Гэта ж былі такія нервы, што я не ведаю. А цяпер яны вон, які ксёндз не прыедзе, нават калі адзін астанецца міністрант, ён ведае ўсё, што рабіць. Знайшліся хлопцы, 3 хлопцы, там, Нікіта, Ілья і Марк, которые хадзілі з маленства ў касцёл, яшчэ ксёндз Ежа, іх майка, пачаў, як бы, прыцягваць да касцёла, да? Ну і я, атрымоўваецца, што проста пачаў іх вучыць, як быць міністрантамі, перыядычна з імі спатыкацца, ну, каб служба пры алтары была годнай. Як вам сказаць, проста
так, ксёндз, які выпраменьвае гэту веру. Як ты ідзеш да яго і ўпэўнены, що ж прыйшоў да ксяндза, які гаспадар, які добра знае Бога і Езуса, і які, як это гаворыцца, можа вырашыць твае справы. Ну так вось, на жаль, вот Алексея Асона другі раз усё раўно біскуп забраў, ён усім патрэбны, тут бясконцы ён быў усім патрэбны. Ну, ён такі парадак тут тоже на плебаніі быў, навёў, шмат якіх рэчаў купіў. Карацей гаворачы, пра ксяндза Алексея Асона мы не забудземся.